Under street lamp, red face flamed by the light. I'm going away. I'm gone away. I'm gone away. And the sun gonna shine on a brand new day. Must be somewhere. Welcome me into the fold. Blooming flowers, as much as I can hold. I'm gone away. I'm gone away. I'm gone away. And the sun gonna shine on a brand new day for me. A brand new day for love. Brand new day for me. Brand new day for love. Yeah, I'm motorboat. I'm gone away. I'm gone away. I'm gone away. Yeah. And the sun gonna shine on a brand new day for me. A brand new day for love. Brand new day for me. Brand new day for love. Brand new day for me. Brand new day for love. Brand new day for me. Brand new day for love. Ah, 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 yeah. Ніколі не падтрымліваў і наўрад ці калі падтрымаю Кныровіча, але пост, які ён зрабіў на Фэйсбуку, не магу не адзначыць. Вельмі трапна і вельмі востра па справе Кныровіч зафаршмачыў Міколу Дзядка. І нездарма Андрэй Берговін напісаў нечакана рэспект Кныровічу. Да, для мяне гэта таксама нечакана і крыху внізе я патлумачу чаму. І таму я вырашыў сёння зрабіць эфір, таму што, як кажуць, куй жалеза, пакуль горача. Не ведаю, што пабудзіла Кныровіча да такіх дзей. Вось. Магчыма, ён абурыўся тым, што у Міколы адсутнічае рэфлексія. Ён напісаў, што чалавек у 26 годзе пацвярждае, што ў 29 гадоў адносіны з 16-гадовай школьніцай ён лічыў нармалёвым і сёння таксама не бачыць у гэтым праблемы. Але калі для Міколы праблемы няма, то для грамадства, як мы бачым па пасту Аляксандра Кныровіча, праблема існуе, таму што сам Мікола, ён можа лічыць усё, што заўгодна, але і грамадства таксама мае права лічыць нейкія моманты ненармальнымі. І момант кахання, як гэта сфармуляваў Мікола, 20-гадовага мужика да школьніцы 16-гадовай, грамадства бачыць, што ў гэтым ёсць праблема. Адразу падкрэслю, сябры, што тут ёсць, все мы ведаем такі момант, што Мікола не работае, напрыклад, там на фабрыкі, не работае у таксі, ён імкнецца быць лідарам меркаванняў, ён раздае там інтэрв'ю поразительной тупости, выдает экспертизы, на мой погляд, да? Вот. Пазіцыянуе сябе гігантам мысли, прарокам Беларусі. Вось. І ў гэтым как бы таксама ёсць праблема. Таму што для таго, каб быць маральным арыенцірам, трэба адпавядаць. Я зараз скажу не толькі для мяне, а ўвогуле адпавядаць поглядам менталітэту грамадства. І я думаю, што падтрымка Мікалая ў гэтым неадэкватным становішчы, у якім ён прыбывае до сих пор, без рэфлексіі, яна забяспечана ягоным асяроддзем. Гэта тымі людзьмі, якія з'яўляюцца ягонымі паплечнікамі, грандасмокамі, гэта забяспечана нашымі незалежнымі СМІ, якім ён, я так думаю, патрэбны як герой. Вось, яны яго усяляк падтрымліваюць, і гэта усугубляе разуменне Міколай рэчаіснасці. Ён упэўнены, што калі яго медыйна падтрымліваюць такія гіганты беларускага супраціву, як Белсат, як «Наша Ніва», да, которая зливае дадзеныя трэцім лицам, як Зміцер Лукашук, ну і там блогеры, якія стваралі працэс, працэс, скажу, пратэст у 20-м разам з Ціхановскім, ну, напрыклад, Павук, Кабанаў, вось, Воля Такарчук, вось, плюс бацька айчыннай беларускай метадалагічнай думкі, любитель гульняў Уладзімир паважаны. Ну і, конечно, апостал беларускага супраціва Павал. Вось. І сёння я хачу пра гэта разам з вамі крышачку паразважаць, таму што я бачу, што пытанне гэта стаіць вельмі вострае. Сёння таксама Кныровіч, которого я ніколі не падтрымліваў і наўрад ці падтрымаю, паказаў аналіз свайго паста, які праглядзела за суткі 60 тысяч чалавек. Там было напісана цьма каментаў, што сведчыць аб тым, што гэта важная рэч. Ну, там у сваім пасту, як указаў сам Кныровіч, гэта был пост не пра дзядка, пра дзядка мы і так всё ведаем, напісаў ён, гэта пост пра гвалт. Вось. Ну, я думаю, што не ўсе так яго восприняли, што гэта пра гвалт. Да. Усіх вышэй названых асобаў аб'ядноўваюць либо гранты, либо адпакутаваныя тэрміны, альбо адпакутаваныя тэрміны і гранты. Вось, яны чальцы аднаго гэтага ордэна, ордэна закрытага, куды простым смяротным увайсці нельга, трэба быць у іхняй тусе. Я не ведаю, кім там, альбо блин, быць там в апазішане колькі з каких-то там гадоў, да, як Дзядок і Павал, альбо каким-нибудь блогерам, который зараз з імі заадно, ну или там метадолагам, ну, я не ведаю. Ну, я ведаю толькі, што гэта сістэма закрытая. Вось, і галоўнае правіла гэтай сістэмы дэмсілаў Гэта сваіх валіць нельга. І вось тут, таму што яны все брутальна залежаць ад донараў. Вот. І чаму гэта зрабіў Кныровіч, ну, для мяне таксама дзіўна, таму што ён таксама залежыць ад донараў, можа быць, ад іншых, ад якіх залежаць іншыя дэмсілы, не ведаю. Вось, таму што чаму гэта дрэнна, то што, ну, я маю на ўвазе для дэмсілаў і для донараў то, што зрабіў Кныровіч. Таму што Кныровіч мае аўдыторыю, ён мае людзей, якія яго глядзяць, і паглядзіце, яго пост лайканула, адрэагавала каля 300 чалавек, гэта даволі шмат. Вось, і тут ён руйнуе дашчэнту Міколу, вось, ікону пратэста. І, ну, канешне, калі, напрыклад, гэта там бы, если б там я был донарам, да, я б падумаў: «Подождите, сябры, а каму мы даем грошы? Дзядку так пад а так што, так ён, помимо таго, што ён адседзеў там 10 год, ён што, вот так вот это, ой-ой-ой-ой-ой, и так вот он с ней?» Слухайце, ён дакладна змагар за свабоду, ён дакладна не таксічны аб'юзер. Вось. Ну, Кныровіч сваім аўтарытэтам пакуль яшчэ да Севярынца не дацягвае. І я думаю, што если б гэта зрабіў Севярынец, уже была б такая бойка у стане дэмсіл у сувязі з гэтым адкрытым асуджэннем. Ну, бачыце, Кныровіч пакуль што так зрабіць не змог. Ну, а Павал Севярынец, вы ведаеце, так, ён абраў больш такі просты, практычны шлях. Вось ён разам з іншымі змагарамі закрытага ордэна грандасмокаў згуртаваўся вакол праверенага топа палітвязня. Вось, ну і яны ўсё яшчэ працягваюць яго выстаўляць святым пакутнікам і вядома для чаго, каб працягваць атрымліваць утрыманне, фінансаванне пад праекты салідарнасці, праваабароны. І, на жаль, для Паўла, который сябе пазіцыянуе такім хрысціянінам-хрысціянінам, вось гэтая дзяўчынка Яна, я ўвогуле там, ну, не ведаю яе, но звяртаю увагу, што Мікола гэтую сувязь не абвяргае. Вось, і нічога з таго, што яна казала, ён не абвяргае. Вось, і вось для Севярынца гэтая дзяўчынка, яна зараз ужо как бы пасталела, канешне, но я маю пад увагай школьніцу, якой яна была колькі лет таму, просто дасадны прывід з мінулага, ну, такая вот, как бы, ну, попала под памятаеце песню этого Наутилуса «Под колесами любви»? Ну, вось так трапіла яна выпадкова там, ну, не разабраліся. Вось. У Пашы ёсць свая сям'я, свае дзеці, сын, да? Я думаю, што ён бы не пажадаў яму чагосьці падобнага, каб з ім дрэнна абышліся какие-то людзі, да? Вось. Ну і тут атрымоўваецца дылема, то Паше ж надо бараніць сваю сям'ю. Ну да. На адным баку у нас што? Паша, прарок, дэмсіламі разам, да, утрыманне дэмсілаў, такіх офісаў, СМИ, метадолагаў, вось. А с другой стороны такая вось прыкрая праўда. Непрыгожая, непатрэбная дэмсілам, таму што ў дэмсілаў праўда свая, ведаеце якая. І таму менавіта для мяне вось такія паводзіны Севярынца, такія паводзіны СМИ, ну, выглядаюць, прабачце мяне, кончанымі. Вось. Людзі, якія сябе дэкларуюць, называюць высокімі словамі, што яны альтэрнатыва Лукашэнкі, яны нясуць еўрапейскія каштоўнасці, справядлівасць, сумленнасць. Вось, а за зачыненымі дзвярыма яны дакладна ж такія, а можа, даже яшчэ хужэй, чым лукашысты. І вось за гэта прыкра, то што яны зараз на нашых с вами вачах выбудоўваюць такую сістэму, дзе герой ці чалавек са статусам героя вызваляецца ад маральнай і чалавечай адказнасці. То бок, ну, трэба толькі, чтоб табе там намялі бака губазікі, да, пасядзець за Беларусь, вось, быць там вядомым там «Вясне», іншым там, можа быць, праваабаронцам, і всё, і ты становішся бязгрэшным у сваім асабістым жыцці. Таму што табе на дапамогу прыйдуць прыкарытныя СМИ, которые будуць тебе вытягивать за уши, да, с такой брудной ситуации. Ось. Ну і у выніку што атрымалася? Калі браць там па палітычным паняццям, што хрысціянін кансерватар Севярынец і там левы анархіст Дзядок, якія ў звычайным жыцці мусілі быць як бы, ну, блин, такімі, ну, ворагамі, скажем так, па ідэалогіі, да? Вось, яны аб'ядналіся ў адзіны клуб недатыкальных, таму што ў них адна мэта. Яны абараняюць не справядлівасць, не праўду, яны абараняюць сваю манаполію на статус, Павел, наверно, галоўнага пакутніка Беларусі, Мікола таксама блізка, ну і статус лідараў, манаполію на статус лідараў меркавання, бо яны хочуць несці разумнае, добрае, вечнае. Но, блядь, з такім шлейфам і то, што вот зараз Павел сказаў на сустрэчы ў Беластоку, адказваючы на маё пытанне, што яна з Крыму, што гэта правакацыя КДБ, а Коля праз тыдзень кажа, што гэта ўсё праўда, што ён ні пра што не шкадуе, і на гэтым фоне слова Павла, ну, выглядаюць, ну, вельмі прыкра, да? Вельмі прыкра. Вось, так што вот этот вот статус для них — гэта адзіная крыніца выжывання палітычнага, фінансавага у том асяроддзі, дзе мы зараз знаходзімся. Вось. І, сябры, у каментарах даволі вялікі был адсотак меркаванняў. Зараз я вам покажу то, что так, я думаю, что вам добра видно, то, что Андрей Дмитриев, там таких было шмат, значит, возраст согласия, он на то и придуман, что общество решило, что человек может выражать свое мнение. Не нравится — меняйте законы. Ну, понятно, да, что есть законы, что есть узрост згоды, но гэта папросту мяжа крымінальнай адказнасці. Гэта не знак, што гэта маральна нармальна. Таму што маральна гэта ці немаральна, ўсё ж такі это ацэньвае грамадства. Камусьці окей, ну вот этому чалавеку Андрэю гэта окей, камусьці гэта не окей. Гэта проста такі ўзрост, пры которым можна ўступаць у палавую сувязь законна, і дзяржава за гэта не пасадзіць у турму, за гэтыя адносіны. Але закон, ён жа не адмяняе пытання пра сталасць, адказнасць і няроўнасць паміж дарослымі мужчынамі і школьніцамі. Вось. І, напрыклад, тое, што гэта законна, гэта не значыць, што гэта нармальна. Закон так просто прадугледжвае розныя абставіны, што да, ну, если у вас выjąтковыя абставіны, то, ну, окей, нічога не зробіш. Пусть будзе гэта законна, но гэта не значыць, што гэта нармальна, таму што, ну, напрыклад, а што калі бацька забыл пра сваіх дзяцей, ніяк ім не дапамагае? Гэта ж тоже, ну, не заўсёды крымінал, тоже нормально. Муж бьет жонку или там ей изменяет, гэта таксама не заўсёды крымінал. Чалавек хлусіць сябрам. Ну, гэта ж тоже, ну, не крымінал. А што, гэта нармальна? А калі палітыкі так сябе паводзяць, напрыклад, хлусяць, баяцца, гэта ж таксама не крымінал, але грамадства ўсё роўна гэта ацэньвае. І зараз я вам прывяду словы бацькі. Бацькі, у которого ёсць даўчынкі. І бацьку гэтага шмат хто з вас ведае, гэта спадар Шанцаў з АГП. Вось ён піша, што вось у мяне две дачкі. Калі б я даведаўся, што гэты фрукт дамагаецца маіх дачок, а потым нахабна сцвярджае, што ён нічога не парушыў, я б яму проста пысу набіў і зрабіў бы гэта як бацька і, значыць, нічога б не парушыў. І яшчэ, чаму вядучая пасля гэтых слоў не выставіла яго, а працягвае міла ўсміхацца? Ну, наконт вядучай, ну, вы павінны ведаць, што гэта Настароў, да, хто яна такая. Вось, што да СМІ яна, па вялікаму рахунку, не павінна мець ніякага дачынення, гэта проста абслуга, которая інфармацыйная абслуга, якая нясе вельмі, я маю пад увагай зараз «Нашу Ніву», яны нясуць вельмі вялікую шкоду для беларускага грамадства сваёй працай. Вельмі вялікую шкоду, і я думаю, што у новай Беларусі гэтага не СМІ, это ж не СМІ, іх проста не будзе. Проста не будзе, таму што яны сеют хаос. Сеют хаос. Чорны ветер хаоса. Вось, і яшчэ там таксама был такой нармальны адзін камент уже под маім постом. Там один чалавек написал: «Виталь, Шляхта, идиотские праведники, на войну приезжайте, потом поднимайте вопросы морали, а плявузгать языком все мастера». Тоже вот, а что война? Да і нейкія індульгенцыя абы правы, той же самае, як і турма. Тады буду аб амаральнасці такіх адносін казаць, бо пасційна быў на ратацыях з вясны 2014 года. Такія паводзіны ёсць амаральнымі. А апраўданне іх севярынцам — гэта, калі ён сапраўды лічыць сябе хрысціянінам, вялікі грэх. Я вот шчыра вам скажу, што я ж не лічу сябе там веруючым чалавекам. Вось. І то, што Павел і там Дзядок, да, што там они пра Бога там кажуць, да. Адна справа, как чалавек паводзіць сябе, калі яго ніхто не бачыць, да, то бок, ну, понимаете, да? Потому что на людзях яны, Павел выконвае сваю сацыяльную ролю. І шмат хто з людзей. Але які ён, ну, насамрэч, чалавек, толькі можна даведацца, калі, ну, за ім ніхто не назірае. І я думаю, што рэлігія тут, ну, такое, не самае галоўнае. Таму што вось вам яскравы прыклад, да. Той же Павел, я думаю, што ён, калі казаў, што Сяргей Ціханоўскі астался ў 20-м годзе, то тут яскравы прыклад таго, што Павал сам астаўся ў 20-м годзе і думае, што народ, ну, што народ проста дурны. Такі, як быў, застаўся, што яго ўспрымаюць там, як успрымалі раней у 20-м. Гэта зусім не так, Павал. Народ шмат чаго понял і пра цябе таксама, і сваім павядзеннем ты проста раструшыў, развеял, размарнатравіў, што было за тваімі плячыма во многом. І я думаю, што вось гэты твой сімвалічны капітал, ён імкліва сыходзіць на нет, таму што ты, ну, ты сам разумееш, пра што ідзе гутарка. Чалавек с жонкай был, изменяет жонке, это для любого православного, для любого христианина гэта такі Чырвоная лінія, ты пра гэта нічога не ўзгадваеш, ты просто бароніш Міколку, потому что табе, как і Міколкі, трэба нешта есці. Но людзі ж за гэтым назіраюць, і людзі ўжо зразумелі, што такое гранты, што такое гэты зачынены ордэн, у які место только для выбраных, да, для такіх, которым робяць хуценька візы, для которых ёсць заўсёды сродкі, которым вставляют зубы, которых лікуюць. Вось. І людзі разумеюць, што мы будуем, пабудавалі тут, вы пабудавалі, хто пабудаваў? Пабудавалі тут лукашызм 2. Вось. І гэта стаіць таксама на всё стаіць на хлусне. Вось. А чыя хлусня хуже, ад дэмсілаў ці ад Лукашэнка, ну, это хай людзі вырашаюць самі, да? Асабіста тыя, которые трапілі сюды, паверыўшы Святлане, да? Той же Новиков, да, который там подписи собирал, отсидел у турме. Вось ему, бля, вообще, вот он на своей скуры всё прочувствовал, какая это будет новая Беларусь, да, с латушками, вот, с Зазулинскими, которых Павел отмывает, там, с Кабанчуками. Вось. Так, сябры, что-то я хацеў яшчэ сказаць. І думаю, што я, наверно, усё сказаў. Та нагода, которую предоставил Кнырович, я просто хацеў яе сегодня выкарыстаць. Потому что, ну, так супала. На жаль, я такіх у пастоў не то што не пішу, а у меня няма такой аўдыторыі, як у яго. Ён нармальна всё гэта ускалыхнуў. Вось, і я думаю, што гэта прынясе нейкі плён, таму што гэта не жарцікі, ну, на мой погляд. Мы же для таго і сядзелі ў турме, каб кожны мог выказваць сваё меркаванне. І, напрыклад, я не хачу, чтобы там мои, каб я сам асабіста чуў экспертызы чалавека, грумёра, да, чтоб мне его тэлебачанне там, пускай наше там інтэрнэт, чтоб мне его подкидало. Я думаю, таких, как я, шмат. То каму ён окей, калі ласка, глядзіце, у яго ёсць канал, але то, что так робяць СМІ, ну, так і СМІ у нас такія. Ну і СМІ у нас такія, что этот Еврорадио, что Свобода. Ну, им же, им галоўнае вот эти миф вот этот вот. Вот у них как же, как в Советском Союзе, миф. І ім этот міф трэба падтрымліваць. Вось так я думаю. Ну што, сябры, пачытаю вашы каментары. Колькі мы у эфіры? Ну, як хуценька сёння. Мы ў эфіры. 54 чалавека глядзіць, вельмі крута. Так, а мы я просто не бачу, колькі мы ў эфіры. Ну ладно, не істотна. Не істотна. Я не буду сёння доўга вас как бы затрымліваць. Так, вижу, дядька знакомый. На прошлой неделе в понедельник в Дроздах встретил бывшего мэра Ладутько. Мгм. Вышел ли тут, так, секунду, сейчас давайте спачатку пачытаю. Ну, на старога, ну, і справа ў тым, што яна з ним размаўляла крытычна напрыканцы, вось, і такое сабе. Я навогуле там і пра Харысаву там так смело, типа, што вось это всё, ну, как бы читали её там коммент. Зараз, каб не быць галаслоўным, я зайду на свой этот телеграм-канал. Дарэчы, сябры, подписывайтеся на мой телеграм канал. Я там, вось што она написала: "Зліваць інфармацыю каму б там ні было, гэта не акей, кажучы вельмі мягка. Я трошку ў шоку ад нармалізацыі супрацы са спецслужбамі любымі. Карыснасць інфармацыі тут не мае значэння". Карацей, яна піша як такая вельмі файная дзяўчына, але нагадаю вам, што яны зробяць усё у рэчышчы рэжыма Лукашэнкі і рэкламіруюць гэтага Машэнскага сколькі разоў. Яны нармалізуюць цалкам ну, таго ж Дзядка. Вось. Яны посцяць Белту пастаянна. Вось. Яны бэсцяць, нападаюцца, як сабакі, каго калі трэба кагосьці знішчыць, да, Бабарыку, Бабарыку. Потым это, Калеснікаву, калі Ціханоўскага, калі ласка, да. І калі гэта робіць там малаадукаваная там Воля Такарчук, да, гэта адно, яна там блогерка, понятно, там маці двух дзяцей, ей трэба карміць, з ёй зразумела. Ну, калі гэта робіць типа сродак масавай інфармацыі, які лічыцца, да, і там даволі шмат, то гэта ну, такое сабе. І як я скажу, напрыклад, што яна ж там с ним сколько размаўляла, типа и то, и то, и то, и то, и он такую там дичь нёс, и, ну, просто, как по мне, вот он распавядаў пра анархізм, потом, што ён пасталеў, стаў верыць в Бога. І з гэтага атрымоўваецца такая каша. І што я думаю, да, чалавек прасядзеў там 10 год в турме, а дае эксперт, такія экспертныя заключэнні, нібыта ён такі топовый чувак, а говорит походу, ну, блин, ну что он видел? Что он видел последние 5 лет? Что он вообще понимает в этом мире? Он понимает только, что ему трэба жэрці і не трэба работать. Вось і всё. І яны ў гэтым рэчышчы яго і выносяць. Ну. Яго просто, ну, как на мой погляд, его просто павінна просто не быць у павесцы. Просто не быць. І не паказваць его нікому, таму што ён стварыў такую дзікуху і кажа, што гэта ўсё нармальна. Не всё ён ну, нармалёва зрабіў. Это маё меркаванне, сябры, асабістае. Вось, добрый вечар. Шчыра кажучы, мне падаецца, што дзядкоўскае пытанне мала каго цікавіць. Ну, у прынцыпе, ну, тут, слухайце, не хочу вам, как бы, ну, параю. Сходите, паглядзіце на пост Кныровича, і паглядзіце, які ён там вызваў шухер, такі ў хорошым сэнсе гэтага слова. Вось. Но то, што Кнырович Паўла не чапаў і там усіх астатніх ён там, ну, можаць, такая была ў яго мэта. Таму што я, напрыклад, у адрыве не разглядаю, да, ад таго, як яго піараць і што, ну, што ўвогуле здзяйсняецца. Я кажу пра тых, хто яго легалізуе, нармалізуе. Сябры, і не забудьце, калі ласка, паставіць лайк, хто яшчэ не паставіў. Так, Северинец нацелился на вызволенне Беларуси под руководством кабинета грандососов. Да. Кнырович от офиса не зависит. Ну, блин, вот честно, я не ведаю, ад каго ён залежыць, но ён жа не працуе. Ён там с Егоровым, со сваім там сябручком, с этими, с Еврорадио. От кагосьці он подпитывается, да, от офиса, наверно, нет. Но всё роўна ён в абойме дэмсілаў. І таму вот так разваливать Дзядка, ну, фиг его знает. А можа, дзесьці он там зарабляе, можа, нешта там пачаў прадаваць, ну, наўрад ці. Наўрад ці. Наўрад ці. Хоць ён і бізнесовец. Ну, в принципе, калі так, то окей. Тихановский тоже в Крым ездил, только про это все забыли. А Тихановского вообще, ну, я думаю, што трэба забыць пасля яго удара по лукашизму за 200 тысяч. Вось. Привет. Так, возраст согласия еще может быть оправданием в контексте: ей было 16 и ему было 16. Он 2 раза старше. Ну да, да, Татьяна, это, просто сведчыць аб тым, што чалавек, эм, ну, не то что, ну, блин, ну, не может, нормальный человек, ну, на мой погляд, да, которому 30 лет, искать, отношений, с неспелым, э, ш человеком, который ад яго там залежыць, да. Тым больше там она уже, у её проблемы были ў жыцці, там нейкі гвалт, и он тут появился такой. Ну нет, нет. Я думаю, что гэта нездаровая тэма и не красит. Ізноў жа, калі б ён был там звычайным таксістам или там каким-нибудь непрыкметным чалавекам, і, ну, хто б, ну, навошта б ён, напрыклад, быў патрэбны бы мне, каб пра яго казаць, хто ён такі? А ён жа казаў у адном сваём выступленні, што ён хоча, у его спросил вядоўца, по-моему, это была "Радыё Рацыя": "А ке к как кем ты хочешь вось быть после турмы?" А ён хоча, чтоб, ну, вот ён кажа: "Людзі ходзяць на працу, да, ім как бы, ну, не некогда там чытаць навіны, там это, а я бы гэта вось, на гранты бы глядзеў і потым ім распавядаў". Вось, і я вот представляю, да, чалавек с такой вот головой, для которого это нормально, и что он там будзе распавядаць і якія наратывы ён будзе несці. Подобное притягивается. Вокруг офиса просто не могут собраться приличные, достойные люди. Самое место для детков всяких. Ну да, да. Вот кого ни возьмите, вот эту Зарецкую, блядь, Сахащика, этот, помните, со Светой постоянно этот Леончик, блин, с этот Дикпикович, Зазулинская там и это, Мельникова, блядь, Харисова. Ну, блин, я понимаю, что, конечно, Харисова не равно Мельникова, да, но просто кого ни возьми, Кабанчук, блин. Постоянно эти, блядь, скандалы вообще, это, ну, бля, я, ну, просто в шоке. Сергей, вам дедок бабок торчит? Нет, бабок он мне не торчит. Просто раньше я думал, что, блин, и он, и Павел, я ж, блин, думал, это, бля, ну реально чуваки за Беларусь, да, за Беларусь так терпят. И, ну, не то, что я мщу, да, это не помста, нет, но мне просто непрыемна, что я так, в людях, памыляўся. И в Лебедько, бля, и во всех этих Губаревичах. Ну, блин, ну и, ну, самое обидное — это вот Северинец и Дедок для меня вот такое, что уж про них-то я не это. Они какие-то были там, ну и, ну, не если не ориентиры, то что-то вроде того. Для меня лично, Атлу хуже. У него есть власть, и он может прымусіць человека. Не понял немножко. Вышел ли тот, кто продвигал движение красных лент и против техосмотра? Может, белых лент? Нет, ему дали 15 лет. Если вы про Цыгановича кажаце, то нет. Если будет люстрация, экспроприация, я знаю адрес, своего нового домика. Оксана пришла, сразу поставьте лайки. Да, дзякуй. Лахвич сник с радаров после, такого унижения, возможно, и с концами. Вот у меня, кстати, спрашивали, про Лахвича и писали в комментариях, что типа, ну, я там написал, сказал, значит, про Лахвича, что он, сказал публічна, рэчы, якія нельга, казаць, вообще против любого там человека, да, такими словами называть. И то, что его, каким-то образом, значит, заставили за эти слова ответить, а про это казаў, Урбанович, и он сказал, что там если б был я, был бы там, вообще было б в 100 раз хуже. Вот. Я просто, не знаю, ну, наско я против гвалта и не знаю, что там было. Я там спрашивал, но мне сказали, что он побрился сам. Вот. И мне это начали сравнивать с Губазиком, что типа: "Так что получается, ты что, не понимаешь, что его там, значит, заставили?" Смотря как заставили. За Губазиком есть бэкграунд. Все знают, что, гу в Губазике избивают, и это никому не нужно распавядаць. А с ним непонятно. Просто я сказал, что если Станет известно обстоятельство, что там те люди, про которые говорят, что его заставили, что они его реально заставили, ну, я про это буду говорить. И я не буду это усхвалять там, да, но вообще за слова нужно отвечать или думать, что ты говоришь. И если ты сказал так на кого-то, да, ну тогда уже стой до конца, раз ты так считаешь, а не то, что там поговорил, поговорил, а потом побрился. Можно ж и профилактически поговорить, я не знаю. Зачем ты так сделал? Давай, давай, да. Возможно, там что-то было такое в плане, ну, если ты этого не сделаешь, то тогда мы про тебя что-нибудь расскажем, например. Такое, как, да, это типа шантаж, ну, я ж не знаю, с детком, да, может, еще хуже что-нибудь. Вот. Поэтому пока не будет какого-то гвалта, пока не скажет. Вот если бы Лахвич сказал, что это был гвалт, насилие, тогда понятно, но он-то не сказал. И зверните увагу, что вот СМИ, он попросил типа не пушить это, да, а СМИ давай типа наоборот, особенно Лукашук. Тюх, там всем. Тюх, тюх, это ж надо, чтобы типа разбирались там украинцы. Я думаю, что разберутся там и украинцы, и все. Привет, скучаешь по Бресту? Помню, работал на радио. Как сейчас оцениваешь радио Брест? Работал, да, работал я мало. Меня вельмі хутка оттуда попросили. Ну, и я давно его не слушаю. А что я могу сказать про радио Брест? Вот, я ж работал в театре, и на радио Брест там такая была Стародумова, да, это, блин, не помню даже уже, блин, старею уже, бачите, дед. И я просто вот тогда на радио, я понял, когда работал, более всего мне было явно, что и в театре, где я работал, и на радио, но на радио было просто видно, что это ресурс, Добродомова, это ресурс человека, которую поставили, значит, на радиостанцию работать, а это все принадлежит ей. И она с этого, ну, живет, как будто это ее. То есть, если, например, приватный человек себе там некий добробыт, делал, да, то, это он рисковал там деньгами, а тут ее просто назначили, и это вот, э, средства для, жизни ее и ее семьи. И то же самое все вот эти госпредприятия. Потому что, ну, я такой, знаете, был, ну, ватник, я так не вникал раньше. Ну вот живешь, живешь, не трогай, не трогайте, блин. Ну, меня не трогают, и я что, мне там в театре работаю, думаешь, блин, еще б $20 больше была зарплата, и на все бы мне хватало. Вот. Хороший там был, редактор, Роля, хорошую музыку ставил. Ну, не слушаю радио Брест. И вообще все это фигня, потому что мне там не нравилось, что там сценарии надо было согласовывать, но это просто капец. То есть там нужно было, я ж делал типа развлекуху, там шоу, драники, и там надо это, бля, было согласовывать, показывать. Ну, такая дичь вообще. Вот. И я понимаю, почему. Стоп, таракан. Христова выпустили. Да, я говорил про это, что его выпустили, и говорил, что мне подается, что он пристойный человек. Так, а есть информация о Руслане Линнике? Ну, я знаю, что Руслан Линник в Беларуси. Николай, который вел канал «Страна для жизни Гродно». Вообще этого человека не знаю. Я знаю, что кто-то там вел «Страна для жизни, Слуцк». Вот этого парня я знаю лично. Нас забирали, с домом вместе. Его тогда уже не отпустили, а я заболел ковидом, и меня, отпустили, и потом, ну, потом споймали через там 2 недели и посадили в тюрягу. Вот, так, ну что, сябры, і яшчэ тады, апошнюю навіну, ну как не навіну, просто распавяду вам, что я, написал, значит, в эту в шведскую, в чешскую диаспору, Шиянок. Значит, мне было интересно, я увидел, что она там в одной тусне с Франеком, вот это вот канцеляр демократических сил Белорусско-Чешской Республики, да, это юридическая какая-то контора. У меня есть пост, я щас могу быть неточным. И там она руководитель, а вместе с ней там, в этой ну, это не фундация, немножко не так. Там вместе с ней Франек и Вечерка, и Кучинский. Вот, я попросил, чтоб они мне, значит, у нас была с ней переписка в комментариях. Я попросил, чтоб где справаздача? Она там отпрыгивала, отпрыгивала, я нашел эти справаздачи, а справаздач нет вообще. Там у них такая, значит, есть графа, типа отчетность, а там вообще пусто. Вот, я ей написал. И что она, видите, мне ответила? Мы цалкам згодны, что прынцыпы справаздачнасці, празрыстасці павінны быць базовыми. Вот, потом, значит, они ссылаются, как всегда, на безопасность. Типа, должно быть всё безопасно. Мы, значит, думаем, типа, про людей. Я такой думаю: "Ну, блин, при чём тут вообще я ж не прошу никаких, прозвищев людей там, да, никаких имен. Вот. Где, какие там деньги?" Вот. Были. Где там адміністрацыйныя выдаткі, дзе кто, какие крыніцы фінансавання, зарплаты, аренда, да? Ну, то есть, ну, она такая прислала на холодном, на голубом глазу. Вот. И я думаю, что просто почему я вам показываю, показываю, что я им пишу, их турбую. Им всё ровно, им абсолютно вообще на всё, срать вообще. Я не вижу смысла больше с ними как бы переписываться. Это еще хорошо, что, Кристинка написала, она же щас в турне ездит, значит, с Франеком, вот они где-то там в Великобританию ездили. Ну, блин. И она ответила мне или кто-то там ответил. Это большое спасибо, Кристина, что вы мне такую отписку там, н ну, на написали. Вот. Ну, и это всё, конечно, очень, очень плохо. И вот вы кажаце, что про детка там не мало кому не интересно. Людям вообще это не интересно, сябры. И вот это Шиянок, люди все, которые, ну, люди ўсё разумеюць, всё разумеюць. Ну, блин, ну, я лічу проста патрэбным пра гэта нагадваць і каб, понимали яны, што пра гэта памятаюць. І я думаю, што яшчэ і другія людзі ёсць, которые гэта фіксуюць. Надо с Хелен поговорить, они же с Лахвичем вели тему аннексии. Лахвич пропал, и что далее? Не ведаю, я там, видел, что вроде как Buenas tardes, amigo. Лёша, привет. Они там побрились наголо. Я видел, ну так, ну, Хелен, ну, цікава, конечно. Навошта? Вот. Я думаю, что мы про этот, выпадак абавязкова даведаемся, да. И если там Гена его, заставил, как там все говорят уже, как установленный факт, побриться, поголиться, ну, тогда будем про это говорить, потому что я ни в коем мере такого не оправдываю. Но я и не оправдываю такого, что можно так вот выйти в эфир и наговорить такого, что он наговорил, потому что это было, ну, вообще там, ну, шо это такое? И чтоб это просто сходило, ну, так тоже плохо, потому что вы ж самі бачыце, што робяць наши политики. Ну, и латушки вот это вот языком просто брешут, и никто ни за что не отвечает. И я понимаю эту левацкую как бы херню. Типа: "Да, да, да мы живем в правовом государстве, вы чё, тут у нас законы. Я могу говорить, что я там хочу, там любую типа дичь, и это всё через суд". А кто будет судиться там с этим Лахвичем? Ну, просто, например, или с этим, с Павликом, с Пал Палычем, кто будет судиться? Ну, никто не будет судиться, и поэтому это такая очень хорошая как бы лазейка, что вот, типа, да, и очень зручная, да, очень зручная. Вот. Ну, зноў жа, я кажу, што я супраць, насилия, но когда есть методы воздействия подобного плана, как произошло с Лахвичем, я, например, я его не, падтрымліваю, и я его мне его не шкада. То есть, если он хотел что-то сказать, можно было заменить слово там, которое он сказал, можно было сказать по-другому, и они б не были такими, и за это бы его, возможно бы, никто не чапаў. Ну, там у него было много. Послушайте, что Урбанович говорил про него. А, можно было Гене взять Лахвича за шкварку и выйти в прямой эфир на разговор. Я вот вам скажу, на наконт менавіта гэтага пытання. Значит, я вам скажу, я когда брал у Лахвича интервью, можете его поглядеть, как только я задавал ему пытанне, про дым силы Вострые такие. Ён просто казаў: "Я не хочу в этот бульбасрач лезть". І я не думаю, что Лахвіч бы, Гена бы с ним бы паразмаўляў. Но не думаю, что Лахвічу гэта была трэба. Вось. Какое образование у Кабанова? Кабанов, он учился в военном училище в Вильнюсе и, по-моему, он не доучился. Вот. Ну што, сябры, добре, дзякуй вам за увагу. Вось, дзякуй, што 76 чалавек на спантанным выхадзе са мной. Дзякуй вялікі, што правялі са мной час. Будзем развітвацца. Завтра мне на працу, у меня завтра съемки, завтра я працягваю записывать кнігу "У нас была пауза" Сергея Писецкого. Раю усім прачытаць. Если не прачытаеце, то чакайце, уже неўзабаве, там праз пару тыдняў, будзе у інтэрнэце "Каханак вялікай медведицы". Цудоўны твор. Ведаеце, ён і вясёлы, і ў той жа час там такія моманты, што даже мяне, хотя я уже дед, знаете, дети, деды, яны как дети там, да, там на слезу пробивают часцяком. Хотя меня заўсёды так пробивало на слезу. Вось, ну всё тады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, распаўсюджвайце мои відосы, калі лічыце гэта патрэбным. Ну і калі лічыце патрэбным і магчымым, падтрымлівайце незалежную журналістыку. Хаця я разумею, што гэта і складана, і па вялікаму рахунку, ну, мала каму патрэбна. Ну, але гэта не адмяняе, што гэтага не патрэбна рабіць. Я лічу гэта справай свайго жыцця і буду гэта працягваць рабіць, не залежыць гэта ад таго, будзеце вы мяне падтрымліваць или нет. Колькі ў меня будзе сіл, столькі я буду гэта рабіць. Жыве Беларусь, Боже, храни Амерыку. Шкада, што запаволілася вызваленне палітзняволеных, вельмі шкада. Слава Украіне і нех жыве! Ён не з офіса, ён з двароў, дзе жыццё гаворыць з намі. Камера ўключана, крок наперад, і праўда ўжо перад намі. Калі ўсе маўчаць, ён кажа, калі крычаць стоп, ён ідзе. Калі ты бачыў і не адвярнуўся, значыць, яшчэ не перабуўся. Народны рэпарцёр, голас вуліцы, прамая размова. Народны рэпарцёр, пытанні людзей нас не прымусяць маўчаць ніколі. Яму крычалі: "Стой, свой рот закрой!" Ціснулі страхам і турмой. Але чым мацней сціскалі круг, тым гучней станавіўся дух. Народны рэпарцёр, голас вуліцы, прамая размова. Народны рэпарцёр, пытанні людзей не прымусяць маўчаць ніколі. Хтосьці мяняе словы і экран, але сутнасць не мяняецца з намі. Камера ведае, хто быў і кім учора, і гэта не схаваць новымі імёнамі. Народны рэпарцёр, голас вуліцы, прамая размова. Народны рэпарцёр, пытанні людзей нас не прымусяць маўчаць ніколі. Сёння Пятрухін, заўтра кожны з нас, пакуль працуе камера. Праўда жыве ў нас. Жыве Беларусь! Слава Україні! Божа!